Другая книга Анатолія Гладышчука, таксама як і першая, вынік шматгадовых пошукаў, даследаванняў і экспедыцый. У ёй аўтар запрашае чытача ў падарожжа па Бярэсці часоў Вялікага княства Літоўскага. Анатолій Гладышчук падкрэслівае, гэта не падручнік. Але тэмы цікавей. Дагэтуль падрабязна даследаваць гісторыю другога па значнасці горада ў дзяржаве таго часу не браўся ніхто. А між тым яна тоіць мноства фактаў, якім тысячагадовы Брэст можа і сёння ганарыцца. Часы, зигар башенные, водопровод, Рурмус, книга, ну если не брать Вильню, Вильня сегодня чужое государство, аптека вместе с Пинском и так далее. Мы первые были. А как этим не гордиться? А что выставлять? Это не просто афиша рекламы, это вообще такая очень серьезная вещь. Я думаю, что книга даст какой-то толчок. Таксама, як і першая кніга, другая частка даследавання выйшла ў Гродні у прыватным выдавецтве. Анатолій Гладышчук гаворыць, удзячны выдаўцу за тое, што, не ведаючы выніка, без ваганняў узяўся за справу. Я считаю, что это прежде всего всебелорусская книга, потому что это наша история, наши люди, наши действия, подеи, скажем так по-белорусски. Многое что-то мы забыли, что-то мы не знаем, но эта книга это воскрешает в нашей памяти. Она полезна для всех, не только для брестчан. Прежде всего для меня очень понравился авторский подход к материалу. Это конкретно, самый такой пиковый момент — Грюнвальдская битва, которую я рекомендую всем почитать. Ну и, конечно, сама хронология Бересты. Аўтар адрасуе сваю працу ўсім, хто любіць Брэст і цікавіцца гісторыяй. А такіх упэўнены шмат. Тыраж невялікі – 300 экземпляраў. Таксама, як і першую кнігу «Берасцейскі замак Літва» можна знайсці на паліцах абласной бібліятэкі і пакуль яшчэ ў кнігарнях абласнога цэнтра. Читать его могут все, потому что стиль научно-популярный. Если для человека научный стиль труден, он может перескочить. Она доступна для всех читателей, но в первую очередь для тех, кому интересна наша история. Она интересна, оказывается. Я не знал даже, не подозревал. И молодым людям, в том числе и студентам, с которыми я работаю. Насколько разойдется и насколько он будет в коммерческом плане успешным, я сказать не могу, но в какой-то мере, может быть, это и не главное. Главное сам факт иногда выхода книг. Для меня это своего рода даже марка издательства издать такую книгу. Ужо зараз у гродзенскім выдавецтве рыхтуецца да выхаду ў свет трэцяя частка даследавання берасцейскай гісторыі Анатолія Гладышчука. У ёй падарожжа па Бярэсці часоў Рэчы Паспалітай. Аліса Грыгарчук, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».